Я ўспянаю 2006 год я быў выкліканы ў Мміністэрства замежы справаў Польша і стоячы мне быў зачытаны ультыматум рада Польшы, ўраду Беларусьі. На выканані гэтага ультымматуму мне было пастаўлены час. Да ша раніцы адбыло светапозна ўвечары, да ша раніцы наступнага дня. Я пазваніў тады міністру замежнай спраў Сергея Мартыну. Ён посмяўся, сказаў, ну што мы будзем выконваць ультыматуму ўрада Польшы. Праз паўторы гадзіны ён ператэлефанаваў пасля размовы, зразумела з кім, ультыматум быў выкананы калі сапраўды будзе абмежаваны гандаль з лукашэнкам калі ён адчуе што ёсць больш моцная сіла якая будзе размаўляць з ім з пазіцыі сілы мы маем шанец дасягнуць нашай мэты